They're a very good team. Very good team. They play tough. They knock down their open shots. They execute. And they were missing a big man. So they're a very good team. We have a team who, last year started off rough in this, and so we've been down. But I'm just glad we came and competed and fought hard and came out to win. Насамрэч, Цмокі вельмі добрая каманда, яны добра патрапляюць у кош, яны не пакідаюць нам шансаў, калі мы робім памылкі, а ў мінулым сезоне нам не вельмі мы не вельмі добра гулялі у Еўрачэленджы, і мы ведалі, што з гэтым сезонам трэба з самага пачатку перамагаць. Мне вельмі прыемна адзначаць, што сёння нашы намаганні дазволілі камандзе здабыць перамогу. Ці ёсць пытанні да Трэвіса? Так. Как сумели переломить ход игры в большом перерыве, ну, после большого перерыва? What was the turning point of the game? How could you turn the game into your favor after the first half? Just come out and play defense. We wanted to come out and be aggressive in the second half and play good team defense and communicate and make sure we were on the boards. We've been struggling this year rebounding, so we knew we got some stops and rebounding, we can get out in the open court. Ну, гэта абарона, перш за ўсё, мы пасля перапынку крышку змянілі абарону, гулялі ў камандную абарону і звярнулі ўвагу на тое, каб пакідаць за сабой падборы, больш жорстка сустракалі саперніка. Нам не хапала крышачку антропаметрыі, але мы здолелі дамагчыся перавагі на шчытах і, дзякуючы гэтаму, здабылі перамогу. Яшчэ пытанні? Окей. Thank you. Yeah, Travis, if you're okay, you can go to the locker room. Just not to Do you spoil know time. your way? I Want to think get so. lost? So, Coach, congrats and your statement about the game, about the result. We had a bad first half. We came here to watch, didn't make things happen. We talked in the halftime that I think we can do better, or we can do better defensively, and to get some stops and easy runs. And obviously, the rebounding was an issue. In the first half, we were terrible on the rebounds, and we improved those two areas, like Travis said, on both ends, defense and rebounding get better, and that's how you get the offense going too. Першая палова мне не спадабалася, мы ўвогуле назіралі за гульнёй, не ўдзельнічалі ў ёй. У другой палове, як сказаў Трэвіс, мы крышку змянілі сістэму абароны, мы больш увагі надзялілі падбору, і гэта было паваротным пунктам у гульні. Як вынік, мы дазволілі сабе больш атлетычна і агрэсіўна гуляць у абароне, і гэта паўплывала пазітыўна на наш настрой. Ці ёсць пытанні нашых гостей? Thank you, coach. Congrats.